Спецыяльная сістэма кіравання рызыкай пры праходжанні мытнага агляду сапраўды працуе. Чарговае затрыманне буйной партыі кантрабандных тавараў адбылося на пункце мытнага афармлення. З падрабязнасцямі нашы карэспандэнты. Супрацоўнікі пункта мытнага афармлення Казловіча больш дэтальна вырашылі праверыць грузавы аўтамабіль маркі «МАН», які следаваў з Польшчы ў Беларусь. І не памыліліся. Знайшлі яны там буйную партыю мыючых сродкаў і прадуктаў харчавання, якія вадзіцель не заявіў у суправаджальных дакументах. Прычынай для праверкі паслужыла інфармацыя аб магчымым парушэнні мытнага заканадаўства, якая была атрымана з дапамогай інфармацыйных сістэм і тэхналогій. Грузовы аўтамабіль быў прасканирован з дапамогай спецыяльнай рентген-установки. На территорию Таможенного союза без декларирования ввозилось около 9 тысяч моющих гигиенических средств, а также продуктов питания. Брестской таможней начат административный процесс в соответствии с Кодексом об административных правонарушениях Республики Беларусь. Товар, ввезенный на территорию Республики Беларусь с нарушением таможенного законодательства, изъят. Агульны кошт гэтага кантрабанднага тавару звыш 500 мільёнаў рублёў. Не пашанцавала і кантрабандысту з Бабруйска, які спрабаваў правесці праз пункт мытнага афармлення Варшавскі мост у рэйсавым аўтобусе Берлін-Мінск каля 400 модных гальштукаў. Данная партия находилась в различных конструктивных полостях автобуса. На данный момент товар изъят и находится на ответственном хранении. По предварительной оценке стоимость изъятого составила около 34 миллионов рублей. Над дакладным падлікам сумы кошту яшчэ адной партыі кантрабанднага тавара зараз працуюць супрацоўнікі мытні камітэта дзяржаўнага кантролю Брэсцкай вобласці. Па папярэдніх даных размова там ідзе ўжо аб некалькіх мільярдах рублёў. Юрый Печур, Александр Крывецкі, абласныя навіны, Брэст.